а бездапаможнасць душу запалоніць. Згадай тады, як Езус скажа, што людзі ускрыкнуць: прападайце горы, схавайце нас ад гневу Пана. Аддай сябе Богу з любоўю і скрухай, Ён збавіць цябе, Ён ласкавы. Аддай сябе Богу з любоўю і скрухай, Ён збавіць цябе, Ён ласкавы. Боже, злітуйся над нами, благослов, пошли нам ласку, хай убачать наші вочі воблік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славить, Божа. Уславляють хай народи Тебе славить, Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, приймуть хай Твоє збавлення люди всі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славить, Божа. Уславляють хай народи Тебе славить, Божа. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Пачуй, Пане, голос мой, калі я Цябе клічу. Ты моя дапамога, не адкідай мяне, і не пакідай мяне, Божа мой збаўца. Гэтымі словамі антыфона да ўваход пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб заносіць наша супольная малітвы да нашага Айца Нябеснага. Праставіць яму нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем маліцца падчас імшы за Веру Барташевіч, у першую гадавіну смерці, за Галіну Лукоюць, за Зоф'ю Леакадзію Батуревіч, за Анну Авсюкевіч у 30-й дзень іх адыхся да вечнасці, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашу правіну, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі.
над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди и без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы и допоможи нам Твоей лаской, как наша воля, наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Czytanie drugiego posłania świętego apostola Pawła do Koryntianów. Braty, kto sieje skupa, to i skupa i pażnie, a kto sieje szczodra, to i szczodra i pażnie. Niechaj każdy daje, jak wyraszyć u serce swoim, a nie ze szkodowaniem czy z przymusu, тому что Бог любит того, кто daje z radością. Бог має моцу збагатить вас усілякою ласкою, каб ви заўсёды і ва ўсім, маючы усялякі дастатак, былі багатыя на усялякія добрыя справы. Як напісана, раскідаў, раздаў бедным, справядлівасць ягоная трывае навекі. Ах той, хто дае сейбіту насенне і хлеб на спажытак, дасць і памножыць ваше насенне і ўзрасціць плён справядлівасці вашай, каб ва ўсім вы былі багатыя на усялякую шчодрасць, якая праз нас узносіць падзяку Богу. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Szczęśliwy człowiek, jaki boится Pana. Szczęśliwy człowiek, jaki boится Pana. Szczęśliwy człowiek, jaki boится Pana i wielmi lubić ягоныя заповеди. Моцным будзе ягонае потомство на землі. Поколение праведных будет благословленным. Счастливый человек, який боится Пана. Достаток и богатие в ягоным доме, и справедливость ягоная трывае навеки. Уваходить у темры, як святло для праведных, ласкавый, милосердный и справедливый. Счастливый человек, який боится Пана. Достаток и богатие в ягоным доме, и справедливость ягоная трывае навеки. Уваходить у темры, як святло для праведных, ласкавый, милосердный и справедливый. Счастливый человек, який боится Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мяне, той заховує слово моє, каже Пан, і полюбить того Отец мой, і прийдем до Його.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. Глядите, не czynicie sprawiedliwości waszej перед людьми, каб яны бачили. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай. А Отец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будзь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рогах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі моліся, увайдзі ў спакой, у пакой свой, і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. А Отец твой, які бачыць патаемна, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказацца, што посціш, не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, калі ласка, на хвилинку. Уміловане у Христі, Пану, брати і сестри, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, як быццам вярталіємся на пачатак Великага посту. Бо менавіта гэтым Євангелієм распачынаем той момант разважання і прыгатавання да святкавання найвялікшай урачыстасці нашай хрысціянскай веры, з мёртвых паўстання Пана. Тады гэта Евангелие была дапамога, падсказка таго, што чыніць, каб прыгатаваць наша сэрцы. Што ёсць тры найбольшыя цноты, якія дапамагаюць у гэтым прыгатаванні. Малітва, пост, міласціна. І гэта настаўленне, яно сапраўды дапаможнае. Але мы мелі гэты час прыгатавання, адсвяткавалі ўрачыстасць. Распачалі штодзённае жыццё, вяртаемся да нашых абавязкаў, да нашых штодзённых справаў. Але знову чуем гэтую навуку Езуса Хрыста. Здавалася б, навошта? Справа вельмі простая. Аднойчы запыталіся ў Езуса, якая найважнейшая запаведь. Езус адказаў, першая, найважнейшая, гэта любіце Бога ўсім сваім сэрцам, усёй душою, а ближнего свайго, як самога сябе. Нема большых запаведзей. Яшчэ на іншым месцы Езус у сваіх навуках кажа, кожны, хто паверыць, будзе мець жыццё вечнае. Але каб атрымаць гэтае жыццё, трэба выконваць запаведзі, ісці паводле наказаў Божых. Але што азначае захаваць Божыя запаведзі? Што азначае жыць любоўю Бога і бліжняга?
Сённяшняе Евангелие – гэта напамінанне, прыпамінанне нам, як мы павінны жыць на кожны дзень. Не толькі ў некаторых исключениях, як Велькі пост, але на кожны дзень. Езус вучыць нас і напамінае, што глядзіце, не чыніце справядлівасці вашай перад людзьмі, каб яны бачылі, інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. А якая ўзнагарода можа быць ад таго, хто кахае? Айцец, Ён той, які нас кахае. Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, і палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Бог Айцец спадзяецца на кожнага з нас. Як кожны Айцец, Ён вучыць, як жыць праведна. Калі даеш міласціню, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах. Умілаваны ў Хрысце, пана, браты і сёстры, слухаем гэтае слова Езуса Хрыста, успомнім, а якая моя была добразычлівасць найбольшая? У чым выражалася моя найбольшая ахвярнасць? Калі яна была? І паўтарыў бы я гэта сёння, можа, шкадую пра тое, што учыніў? Ці паўтарыў бы я гэтую добразычлівасць, ахвярнасць сёння, калі б нават ніхто б не пахваліў мяне, не ўбачыў бы гэтага, альбо заслугу скіраваў бы другому чалавеку? Сёння Езус успамінае пра малітву. Напэўна, кожны з нас моліцца, размаўляе з Айцом. Якая моя малітва? Чи успамінаю, можа, тыя моманты, калі сапраўды быў адзін у сваім спакоі, у адзіноце, калі, можа, было вельмі цяжка, цярпенне, смутак. І гэта была маёй малітвай. Езус сёння дае абяцанне, што мой Айцец, які у патаемнасці, Ён выслухоўвае кожную маю малітву. Ён усё ведае. І моя малітва не будзе невыслуханай. Ён дасць мне ўзнагароду за гэта. Ці сёння я размаўляю так з маім Айцом Нябесным? Ці сёння я яму апавядаю пра свае радасці і болі, смуткі, цярпенне? Ці гатовы паверыць у тое, што абяцае Езус? Ці веруе ў гэта? Мае добрыя ўчынкі, якія яны? Калі я, чым я умацоўваю гэта ўсё, маю малітву? Пост. Пост гэта момант, гэта не толькі калі я штосьці чыню, калі гэта трэба, можа, традыцыя, але калі я гэта чыню ад сэрца, ціха, паказваючы сваім жыццём, што для мяне Айцец вельмі важны і хачу штосьці ахвяраваць ад сябе. Чи не трачу я надзеі тады, калі ніхто гэтага не разумее, можа, ў маёй сям'і, сярод блізкіх, у знаёмстве? Чи не перастаю далей верыць і давяраць Айцу Нябеснаму?
Хто любить мяне, той заховае слова маё, кажа Пан. І полюбіць таго Отец мой, і прыйдзем да яго. Гэта абяцанне. Абяцанне за маю веру, надзею і за маю любоў. Калі я буду старацца, прынамсі старацца па меры маіх сіл жыць гэтымі добразычлівымі маімі чынамі, маёй размовай з Айцом і маім сэрцам міласэрным, падобным да сэрца Езуса. Амен. Падзякуем Богу за скіраванае да нас слова і з верою ўзнясём да Яго супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб у ім штораз больш паглыбяўся дух малітвы і ахвяры. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асобаў, каб іх малітва і ахвяры знайшлі разуменне і ўдзячнасць у людзей, а ўзнагароду Богу. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за людзей нашай краіны, каб развівала атрыманыя ласкі і абараняла сапраўдныя каштоўнасці. Цябе просім. Нас, Пане. Молімся за студэнтаў, якія здаюць экзамены, каб Дух Святы асвячаў іх і ўмацоўваў сваімі дарамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх, хто папярэдзіў нас да нябеснай айчыны, асабліва за Беру Барташевіч, Галіну Лукоіць, Зоф'ю і Леакадію Батурэвіч, за Анну Авсюкевіч, а вечны спачынак у валадарстве нябесных для іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас прысутных на гэтай святой імшы, каб мы, працуючы на зямлі, шукалі вечных каштоўнасцей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Боже, выслухай нашы малітвы і скіруй нас на шлях, які вядзе да Твайго валадарства. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Веру, Пане, з греху збавіў нас усіх. Веру чалавекам стаўся Божий Сын, то загад любові крыж на плечы браць, у касцёле сакраментам найсвяцейшым стаць. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца притуляешь. Ты даешь мне силу, спасылаешь моц, даришь мне спокой там, где пужае ночь. Ты мой паратунок, не загіну я, бо мяне трымае моцна Божая рука. По жыцці з табой пойду, хоть на свету край, і не стрэнуся з бядою. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх На прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Ойче, Ти умацовуєш нас хлебом і вином, і у їх даєш нам сакрамент, що нас одновляє. Учини, каб ми завсюди черпали з Його силу для душі і тіла. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору в серці. узносим їх до Пана.
Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze, усемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўная хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, аля збав нас от злого.
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и и моц моцы и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Його супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе здароўлена душа моя. Крошачцы хлеба Ты ёсць, Пане, укрыты вялікі Ты, Пане, і праз векі да нас прыходзіш, каб даць сябе ў ахвяры нам. Твоя кроў кропелька вина, якую Ты за нас пролил, бо на крыжы для нас стякала, каб выбавить нас от зла. Ты, Пане, ёсць для нас надеяй, Ты, Пане, любишь нас. Прошу Тебе, каб так было, усцяж праз шмат гадоў. Вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, туды, дзе ўбачу збаўлення святло. Вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, туды, дзе ўбачу збаўлення святло. Божа, к Табе иду, Божа, Тебе шукаю. Божа, души святло, узношу мой голос до Тебе. Мой Бог пастыр добры, мяне не пакіне,
з любов'ю притулить до серця свого. Мой Бог пастир добрий, мяне не покине, з любов'ю притулить до серця свого. Боже, к Тебе иду, Боже, Тебе шукаю, Боже, души світло, узношу мой голос до Тебе. Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання вірних у Тебе, ученика п'яна підтримлювала одинство у Твоїм костеле, праз Христа Пана нашого. Amen. А зараз виставлення Найсвятішого Сакраменту. О Найсвятейшая Хостия, веди нас до небесных брам, тревожа тьму нас ворожия, успоможи нас, дай силы нам, один Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сині Откупитель світу Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина і Царства предвічного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Деви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святиня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, селіба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса,
добрині любові повнає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, усіх цнотов глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Ісуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, володари з'єднання усіх серців, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким усе скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Ісуса, уподобання і Царя Небесного, змилуйся над нами. Серця Ісуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Ісуса, прагод вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Ісуса, терпливої великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Ісуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Ісуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Ісуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Ісуса, послухняне ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Ісуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця усілякого сутяшення, змилуйся над нами.
Jezu cichy i pokorny sercem, Uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Твоего, на хвалу их верую, и Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. О Jezu najmilejszy, Odkupiciel роду людского, глянь на tych, кто покорно схиляется до Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тебе належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцу Твоему, каб jeszcze больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, каб як найхудшее вернулись на батьківський дом і не згинули от нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці прос незгоду отлучився от Тебе, приведь их до пристанку правды, единства веры, каб хутко настала одна учарня, один пастор. Одари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой и згоду. Учини, каб на усей земли, от краю до краю, один узносился голос. Хвала Божому серцу, през якого прийшло на збавлення, Йому хвала і пошана на віки. Амен. Гетий величний сакрамент, ушануймо щиро всем, тратить моц старое право, и Боже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принясем. Богу вечному Тройцу
Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Ангел Паński звестував Панні Марії і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus, święta Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.